Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І як звычайна у гэты дзень і ў гэты час мы абмяркоўваем усё, што адбываецца і в эканоміцы, і ў палітыцы, і ў жыцці нашым і грамадскім і прыватным с блогерам, палітыкам, сябрам, дэлегатам каардынацыйнай рады ад фракцыі Беларусы. Цяпер называецца, да. Калі дэлегатам ад каго-то гэта быў спіс Пракоп'ева Егорова, калі зараз, то гэта фракцыя Беларусы. Вось, па-ранейшаму, як і раней, так і зараз Александр Кнырович нязменны. Прывітанне, спадар Александр. Дзень добры, паважаны Зміцер, дзень добры, паважаны гледачы. Дарэчы, я, можа быць, сходу, раз мы тут зачапіліся за гэтае беларусы, не беларусы, блок, чаму, што прывяло да, чаму прыйшлося там, ці што падштурхнула змяніць назву, таму што мне ўжо пісалі, слухайце, дык ужо ж ёсць там незалежныя беларусы, фракцыі Шабуцкага, а тут проста беларусы, ці это залежныя беларусы, вот што гэта за? Ну, паважаны Зміцер, мы лічым, што правапрыемственнасць паміж КС2 і КР2 і КР3 гэта вельмі істотна. У статуце КР напісана, што мы жывем у рэжыме фракцыі. Трэба пабудаваць фракцыю. Зараз там прапісана 9 чалавек, але будуць змены ў рэгламент. Напэўна, гэта мы ўносілі прапанову, каб зрабіць фракцыі не па 9 чалавек, а па 6 чалавек, таму што у нас адбыліся змены. Спадар Александр, гэта мы абмяркоўваем, да. Не пра фракцыю, а пра змены, а пра змену назвы. Вось мы жывем па рэгламенту. В рэгламенце напісана, павінна быць фракцыя, і мы ператварыліся, наш блок ператварыўся ўжо ў фракцыю, якая павінна працаваць у КР. Тое, што было блокам, тое было перадвыбарчы блок. Зараз ужо няма фамілій, таму што мы не пра фаміліі асабістыя, а мы пра вось так. І таму гэта нармальна, гэта прапісана ў статуце, мы так працуем, выбралі такое імя, спадзяемся на тое, што так ўсё і будзе. Караці кажучы, так нічога і не адказаў, ці я не зразумеў нічога. Ну ладно, пагаворым пазней на это. Не, просто быў блок, зараз зрабілі фракцыю. Ну хай бы была фракцыя там Пракоп'ева Егорова. Ну мы заўжды кажам, што мы не фракцыя асоб. У нас няма такога, першы лідар і пайшоў. Блокам вы маглі быць асоб, а вот фракцыя асоб не можаце быць. Блокам гэта была перадвыбарчая прапазіцыя, прабачце. Зараз мы знаходзімся ўжо ў КР, і не трэба гэтых асоб на флагі. Добра, давайте ўсё ж таки тэму каардынацыйнай рады мы не зможам абмінуць. Як сказаў спадар Александр, на жаль, але гэты, на жаль, мы пакінем на заканчэнне нашага стрыму, а пакуль давайте на такія тэмы больш актуальныя і цікавыя шырокаму колу беларускага грамадства. Долар. Курс долара. Ну, безумоўна, я чытаў жарт, так не жарт, а вот чарговая подборка, што бесіць беларусаў, калі там расіяне там да іх прыязджаюць і гісторыю расказваюць, калі там прыйшлі ў краму парфюмерную нейкія там турысты расійскія і такія пачалі абурацца, што это такое, мы тут одна страна, а вы тут нам у нейкіх беларускіх рублях пішыце, напішыце ў нармальны цэннік, у нармальных, вот так сказать, рублях, сказали, там в нормальных, сказали, вылічэннях, сказали, хорошо, вот вам цена в долларах. Так, карацей кажучы, милы сэрцу беларусаў доллар, евро, валюта. Милый сэрцу беларускі доллар. Все. Да, давайте так и скажем. Белорусская валютная одинка, а будь то доллар, евро, знаете, белорусу в принципе как-то ближе вот это все, чем еще стать. Что з ім адбываецца? Слухайте, мы, як заўжды, наши гэты эфиры прысвечаны таму, што учора выходзіць на канале Кнырович План і выйшаў відос наступны, у якім я падсумаваў, мы астатні такі відос быў, напэўна, 3 месяцы таму, і ўжо адбыліся некаторыя падзеі, і я разважаў пра патэнцыял беларускай дэвальвацыі. Але нагодай таго выдання было тое, што ў Расіі спынілі валютныя таргі на біржы. Таму мы трохі закранулі тое, што адбываецца ў Расіі, і паглядзелі на паказнікі беларускай эканомікі. І тое, што зараз кажа там Галоўчынка, няма ніякага патэнцыялу для інфляцыі, для чагосьці ішо, ён, канешне, хлусіць. Мы падрабязна распавядаем аб тым, што адбываецца
адбываецца ў эканомікі, як у нас зашмат стала грошай, якія не заробленыя, як у нас зашмат стала, ведаеце, спажывецкіх крэдытаў, і гэта ўсё давіць, і гэта адбіваецца на колькасці гэтага імпарту у разробным гандлі. І вось пра гэта наш відос, пра тое, што падставы для дэвальвацыі вельмі высокі. Канешне, мы не ведаем, калі што адбудзецца, таму што гэта ўсё ж такі складаны механізм, але падставы вялікія ёсць, аб гэтым мы распавядаем у відосе. Ну і самае галоўнае, калі ўж было, мы размаўлялі пра тое, што адбылося на маскоўскай біржы, там скасавалі гэтыя самыя таргі, таксама мы закранулі яшчэ дзве темы. Першая — гэта стратнасць «Газпрому» і гістарычна мінімальны ўзровень добычы на гэтым самым «Газпроме». Гэта другая тэма. Ну і трэцяя тэма аб тым, што у Расіі, ведаеце, зараз у Беларусі не ключавая стаўка, як у нас Нацбанк, ну, тая стаўка, па якой грошы аддае Нацбанк банкам, у нас там 9,5%, а Расіі 16%. І Эльвіра Набіуліна кажа аб тым, што яна не будзе зніжаць кошт грошай у эканомікі, яна будзе падвышаць, таму што вялікая інфляцыйная ціск. Вялікі інфляцыйны ціск, і таму гэта азначае, што там таксама ёсць вялікія падставы для дэвальвацыі. І ну і дзіўным чынам мы зрабілі гэты відос, а сёння у нас курс з 3.20 ўжо 3.24. Ну так, канешне, не адбываецца. Мы казалі пра нейкія такія доўгыя... Не, сурочыў Кныровіч называецца. Тренды. Таму падставы ёсць, падставы вялікія. Тое, што Лукашенко заклікае для сябе галоўчынкай з такім вельмі сур'ёзным відам, кажуць, мне тут з розных крыніц прыходзіць как бы некая інфармацыя аб тым, што у нас адмоўныя знешнія гандлёвыя сальды, яно павялічваецца. Ну так, яно павялічваецца. Тое, аб чым я дзяўбу, як дзяцел кожны тыдзень, заўважыў і Лукашенко. Віншую спадара Лукашенко, не спадара, таварыша Лукашенко, віншуе з тым, што ён звярнуў увагу на тое, што адбываецца ў ягонай эканомікі. Таму аб гэтым наш відос. Падставы для дэвальвацыі есть, падстав зараз бежаць да абменнікаў няма, ўсё ж такі пакуль яшчэ разгортваецца гэты тренд, і напэўна, мы дастаткова хутка павінны пабачыць рухі. Ну, магчыма, сёння гэта пачатак тренду, я не ведаю, но мы бачым, што сёння ўжо 3.24. На што б яшчэ звярнуў? Можно я пераб'ю, так. Тому что это вельмі важны такі, вот, як мне падаецца, аспект, вот словы про абменнік. Так. Подставаў бегчы в абменнік нема, кажаце вы. Ведаеце, калі заўсёды вот нешта такого кшталту адбывалася раней, яшчэ я памятаю, у Мінску, і до нас прыходзіў такі па вот валютах спецыяліст Вадзім Іосуп, то я ему казаў, ну вот что, і ён заўсёды мне казаў, поздно ўжо бегчы в абменнік. Так вот, ваша дадзеным сітуацыі поздно ці рана, ці вот што вы мелі на ўвазе? Ну, вы ведаеце, мы тут працуем у розных жанрах. Так, напэўна, мы маглі б працаваць разам, але, канешне, Вадзім Іосуп, прабачце, Вадзім, вельмі дасведчаны спецыяліст, напэўна, ён глыбей, чым я, знае тэму, таму я больш на яго бы спадзяваўся. Але, ну, у нас просто адны і ты ж дадзены, але как бы розны погляд на свет. Таму я, напэўна, такі аптыміст, ён песіміст. Ну, это вот як тым жарце пра дзвюх гэтых лекараў. Трэба рэзаць. Да чаму я таблетку дам, само адваліцца? Не, цікава, як Кныровіч падзяліў песіміста і аптыміста. Аптыміст, дакладней, песіміст кажа, позна ўжо бегчы в абменнік, аптыміст кажа, рана яшчэ бегчы в абменнік. Кажа, а рэаліст будзе ў нас ці не, які скажа, вот, прямо зараз встаў і пабег? Ведаеце, гэта вельмі дзіўнае пытанне, будзе ли нейкі рэаліст, таму што яно глыбей, чым вы кажаце, таму што ці можа рэаліст сёння адказаць на пытанне беларуса, а ці трэба ўжо з'язджаць з Беларусі? Вось, вот, давайте себе уявім не чалавека, на якога ціснуць абставіны, і ён павінен з'ехаць, ці на чалавека, на якого ціснуць абставіны, і ён павінен застацца ў Беларусі. А на вось на рэаліста ў чыстым полі. Вось як бы разважаў рэаліст на гэтую тэму? Я не ведаю, но гэта вельмі цікава. Таму гэта датычыцца не толькі курса долара сёння ці заўтра, а цалкам нашага становішча ў Беларусі. Не, ну, бачыце, просто, ну, вот калі ўзяць, напрыклад, нас, калі ты бачыш, што твою сферу дзейнасці, журналістыку планава і мэтанакіравана зачышчаюць, сёння зачысцілі гэту рэдакцыю, заўтра зачысцілі гэту рэдакцыю, то ты выдатна разумееш, што паслязаўтра, калі не паслязаўтра, зачысцяць і цябе.
Таму выйсця няма, трэба собираться і ехаць. Ну калі ты не хочаш зачысціцца, Зразумела. як там нармалізавацца. Нармалізавацца. А калі ў тых жа абставінах знаходзіцца прадпрымальнік, які назірае, як кожны дзень з кімсьці з яго калегаў нешта такое адбываецца не па законе, адбываецца па бесу, як казалі ў калоніі, па беспредзелу, так? То ён как павінен рэагаваць? Ведаеце, ён не можа з'ехаць і сядзець у студыі ў Варшаве і вішчаць на Беларусі. У яго зусім іншыя абставіны. Таму цікавае пытанне, але для такіх доўгіх тэарэтычных разваг, не на 15 хвілін. Вот, дарэчы, Дарога, наш агульны знаёмы, піша: ну а што тут разважаць, з'язджаць ці не з'язджаць? Вы на цэны на чарэшню зірніце. У Польшчы яна таннейшая ў разы. І задае пытанне: хто-небудзь можа патлумачыць, чаму ў Беларусі чарэшня ў разы даражэйшая, чым у суседняй Польшчы? Ну, Александр. Слухайте, давайте так. Напрыклад, у Беларусі качка, гэта качка, не чарэшня, Дарога. А качка гэта такі, ну, асобны прадукт, які не ўжываюць там кожны дзень, гэта такі на святочны нейкі стол. А ў Польшы качка гэта, ну, стандартны прадукт, у любым гіперы вы знойдзеце гэты прадукт. І таму у Польшы качка будзе таннейшая за беларускую качку, гэта зразумела. І тое ж самае адбываецца і з чарэшні. Для Беларусі, напэўна, стандартнымі прадуктамі з'яўляецца там, ну, бульба, яна будзе там на адсоткаў 40 ці 50, ну, 2 разы таннейшая ў Беларусі. Будзе там цыбуля, будзе яблокі. Сёння бульба маладая, польская, у Бедронцы каштуе 2 злотых. Злоты 99. Это по беларускай это колькі каштуе? Где-то рубель. Рубель 60. Мень, ну, трохи, рубель 50 где-то так вот. Колькі зараз там бульба маладая, вот леташ, это сёлетняя. Так там, напэўна, яшчэ з Егіпту, а Егіпет гэта будзе дорага. Гэта будзе дорага. Яна па-іншаму гаворыць, беларуская маладая бульба. Не па-беларуску пакуль. Таму, ну, так, слушайте, ну, гэта звычайныя эканамічныя працэсы. Калі мы пабудавалі сцяну паміж Польшай і Беларусю, то зразумела, што там за сцяной будзе нейкія такія перакосы ў розныя бакі, у тым ліку і з чарэшні. Ну, вось так. Так працуе канкурэнцыя. І мы рабілі калісьці выданні аб тым, якія цэны сапраўдныя ў Беларусі, якія ў Польшы, і там, ну, ёсць аб чым паразважаць. Агульны. Эканоміка, якая пабудавана на рыначных нейкіх прынцыпах, капіталізм заўсёды будзе лепей, чым планавая эканоміка. Чым больш Беларусі будзе планавай эканомікі, тым вышэйшыя будуць цэны. Дарэчы, я здзіўляюся, як все ж таки любяць вас гледачы, спадар Александр. Нешта там адбываецца. Почему этого мошенника Кныровича везде так форсят? Пиша Фрелиан. Вадим, сподеюсь, не Прокопьев, пиша: прикольно, как можно приглашать в эфир коррупционера Кабанова-Кныровича? Кабанов-Кнырович? Про злучок написано. Я зразумел. Ну, видите, бачите, Зміцер, гэта ўсе пытанні, яны ж да вас. А не да мяне. Гэта ж вы мяне запрасілі, а не я сам прыйшоў. Але калі казаць па сутнасці, ведаеце, ёсць чалавек 5, я, напэўна, мыслю, што ў іх ўсё ж такі ёсць нейкія пагоны, якія бегаюць па такім, ну, малым, там, маргінальным чатам і пішуць адно і то же. Вот яны пішуць вось гэта. Ну, давайте адкажам. Калі б наши з вами эфіры не набіралі кожны раз 10 тысяч, 20 тысяч, 30 тысяч праглядаў, то, напэўна, меня ніхто бы не заклікаў у студыі Еўрарадыо. А пакуль гэта працуе, гэта азначае, што гледачы нас большай часткай падтрымліваюць. Дзякую вам за тое, што вы глядзіце нашы эфіры. І на гэтых дзіўных людзей, напэўна, ўсё ж такі з пагонамі мы не будзем звяртаць увагі. З іншага боку, это ж колькі можа быць таварышаў майораў у Беларусі, которые вот ну, сидит как бы с одного, один с пятиаканту. Ну, в этом сенсе, ну, конечно. Слухайте, у нас вся академия гэтых внутренних войск глядзіць, конечно. Кожную пятницу. Так што ўсё ж таки з дэвальвацыяй, наколькі гэта ўсё ж таки сітуацыя ўся небяспечная для шараговага беларуса, для яго гаманца? У нас ёсць падставы для дэвальвацыі. На 10%, на 20% ці на 30%. Не ў 2 разы, не ў 3 разы, не ў 5 разоў. Яны ёсць у нас, яны ёсць у Расіі. За кошт таго, што існуе, што зараз у эканоміцы шмат пустых грошай, якія не зарублены. У
у нас заробак, калі не ўлічваць інфляцыю, не касаваць яго на інфляцыю, вырас уже больш за 20% за год. А эканоміка вырасла на 5%. Гэта азначае, што вось гэты там 15% гэта пустыя. Ну калі яшчэ палічыць інфляцыю, ну добра, будзе 10%. Але мы кідаем гэтыя пустыя грошы ў эканоміку. Гэта адбываецца натуральным чынам, але добра пішаць аб гэтым бюро, і калі нехта жадае вот для сябе разабрацца ў пытанні так больш адчуваць себя больш упэўнена, трэба чытаць іх нейкія справаздачы і іх как бы аналізы. І ён пішаць аб тым, што у нашага ўрада ёсць такая, ведаеце, развілка. Есть два шляхі. Адзін шлях падоўжваць тое, што яны робяць зараз, і ўсё болей і болей пустых грошай эканомікі. У канечным итоге напрыканцы будзе і інфляцыя, і дэвальвацыя. Ці спыніць гэтыя падзеі, аб гэтым кажуць і эксперты ў Нацбанку аб тым, што гэта адбываецца. Ці спыніць гэтыя падзеі, трохі так прытушыць эканоміку, не будзе інфляцыі, не будзе дэвальвацыі, але не будзе гэтага роста. Не будзе з чым хадзіць к Лукашэнкі. І вось паміж гэтымі двумя напрамкамі пакуль как бы Галушченко кажа, да, ўсё у нас добра, і выбірае вось гэты напрамак. А гэта азначае, што будзе дэвальвацыя, ну будзе там 10, 20 ці 30%. Я заўжды кажу, калі мне пытаюць, наколькі, я бы не трымаў грошы ў беларускіх банках па 13% годавых на депазітах. Вы праіграеце з такімі адсоткамі. Дарэчы, а што там вот наконт гэтых банкаўскіх крэдытаў? Зараз жа ж кажуць, што іх там актыўна бяруць, вот і добрыя магчымасці. Так, можа сапраўды вот калі такая сітуацыя, акурат час узяць крэдыты, што-небудзь сабе маёмасць якую прыкупіць. Но з боку гледжання нармальнага беларуса, так, калі вам даюць крэдыты, там не ведаю пад колькі там адсоткаў гадавых, якраз зараз трэба браць. Трэба браць, ператвараць іх у нейкія больш такое каштоўныя рэчы, не ў беларускія грошы, і карыстацца гэтым момантам. Але яшчэ раз падкрэслю, не будзе такого, як было там 10 годзе ці 20 годзе таму, калі вы ўзялі крэдыт і праз 3 гады аддалі там 10-ую частку і ўсё. Такого, конечно, не будзе. Ўсё будзе больш павольна, але калі вы разважаеце браць, не браць, ну так самы момант і браць. На што яшчэ вы б звярнулі ўвагу, што яшчэ адбываецца ў беларускай эканоміцы, што наўпрост уплывае на наше жыццё? Вось, да прыкладу, гэтая ж самая сітуацыя, вот вы кажаце, пустыя грошы ўліваюць, але ж беларускія прадпрыемствы зараз маюць аграменныя замовы ад расійскага ВПК. Ну, гэта пытанне такое, ведаеце, маральнага кшталту. Гэта не пытанне грошай. Калі стаіць пытанне атрымаць добры заробак ці маральна, то пераважная большасць людзей ва ўсім свеце, не будзем казаць там на беларусаў нешта там грышыць, ва ўсім свеце скажуць, я хочу ўзяць добры заробак. Тым больш, што это ж там недзе там, а я тут... Меня-то за что? Меня за что? Конечно. И потом мы бачым санкции, кажем, а что гэта у нас? Чаму гэта у нас не допускаюць спартоўцаў на Олімпіаду? Чаму гэта у нас забараняюць экспорт калію? Чаму і нешта яшчэ адбываецца? Ну, гэта ж не про нас. Это Латушка, Кнырович и все астатнія, там Халезін вінаватыя, которые до санкцыі заклікаюць. То бок у гэтым сэнсе мы з Латушка побач. Добра. Значит так, тое, што зараз эканоміка расце, і ў тым ліку расце на ваенных заказах, конечно, для звычайнага беларуса гэта добра. Ці будзе гэта такім доўгім напрамкам? Ну, напэўна, можа і быць. Можа быць, таму што Путін так закусіў добра гэтыя вожы, і можа ў такім становішчы праіснаваць яшчэ некалькі гадоў. Але ў гэтага ўсё ж такі ёсць кошт. Коштам гэтага з'яўляюцца санкцыі і ціск з боку міжнароднай супольнасці, і ў тым ліку тое, што мы не будзем бачыць нашых спартоўцаў на той самай Алімпіадзе. Таму, ну і цалкам, ведаеце, немагчыма ставіць на адную гэтую кабылу. Прабачце за мои падромаўскія гэтыя параўнанні. Но калі мы ўсё ставім на адную Расею, а нічога іншага у нас няма, і свацінне нас не пацяне, і экватарыяльная Гвінея таксама не спасе беларусаў, то калі яна крякнецца, гэтая самая Расія, а яна як крякнецца, то нам будзе нашмат горш, чым калі б у нас не было гэтых самых ваенных замоў. Вы што мелі на ўвазе пад словамі «Расія кракнецца»? Вы зараз хочаце, каб у Івана Краўцова сярдечны прыступ быў? Ох, ну я ведаю, Іван Краўцов вельмі яшчэ малады чалавек, ён перажыве гэтыя
гэтай падзеі нормально. Но слухайте, краіна, у якой скарачаецца, ну ведаеце, зараз вось гэты знешнетарговы гандаль з пункту гледжання сальда, калі ўлічваць інфляцыю, знаходзіцца на мінімальным узроўні у Расіі. Расія, у якой няма ніякіх падстаў для росту эканомікі, акрамя гэтых самых пустых грошай, таксама такіх, як у Беларусі. Расія, у якой павінна, ну, зараз вот больш за 16% будуць каштаваць грошы просто з цэнтрбанку для банкаў. Усе гэтыя падставы кажуць аб тым, што Расія не мае ніякіх перспектыў, акрамя стагнацыі эканомікі, а можа і чагосьці больш сур'ёзнага. І мы прывязаны. І таму пытанне толькі ў тым, калі гэта адбудзецца. Германія на пачатку вайны ў 1939 годзе і Германія ў 1944 годзе гэта две розных Германіі з пункту гледжання эканомікі. Адная была такая, ну, ведаеце, напружаная, такая моцная эканоміка, а другая была ўжо эканоміка, якая пражывала той самы момант, калі яна крякалась, прабачце за эканамічны такі тэрмін. Нешта адбываецца. Я не ведаю, наколькі гэта адбываецца, я просто читаю навіны про тое, як пока мы вот тут вот плявузгаем, Лукашенко у Дзяржынскім районе посещает МКТ Ляховичи ОАО Крутогорье Петковичи, где открывая комплекс разлічаны на 1100 дойных коров, дзе выкарыстоўваюцца інтэнсіўныя тэхналогіі і гэтак далей. Карацей кажучы, делом занимается человек. Вот скажите мне все ж таки, как там написали, коррупционер со стажем. Вот это вот зараз чарговая хваля змагання з коррупцией, там отлов коррупционеров, про что Лукашенко говорит, что вы думаете, вот мне тут говорят, что это я тут к очередным выборам вот это вот все разгоняю. Нет, мы вот всегда тут боремся, никак не доборемся. Но вот как вы оцениваете всю вот эту вот волтузню с коррупционерами? Слушайте, мы находимся на 98-м месте у рэйтынгу успрымання карупцыі ў свеце. Гэта вельмі нізка. Найлепшая краіна з постсавецкіх гэта Эстонія на 12-м месте, там дзе амаль няма карупцыі. Ну, конечно, няма краіны, дзе не было карупцыі навогуле, да? Але ж ўсё ж таки Эстонія для нас з'яўляецца такім прыкладам. Ёсць краіны Літва, Латвія, Польша, якія знаходзяцца прыкладна на там 35-40 месте. Мы вельмі карупцыйная краіна. Гэту карупцыю стварыў сваімі рукамі Лукашенко. Ён стварыў ее тады, калі ён пачаў прызначаць на вельмі высокія пасады міністраў, кіраўнікоў нейкіх заводаў, людзей не па прафесійным нейкім якасцям, а па знаёмству, потому што вот яго добра рэкамендавалі іншыя там номенклатура і так далей. І вось калі у нас ёсць на заводзе дырэктар, які павінен атрымліваць, не ведаю, $2000 за месяц, ён кіруе 200 мільёнаў долараў за год, то зразумела, што гэта карупцыя, што людзі не працуюць, нармальныя людзі не працуюць за такія грошы на такіх адказных пасадах. Таму карупцыя у нас прафесійная, дзяржаўная, лукашэнкаўская, і гэта такі цэлы клас. Яны могуць кожны год, ну, прабачце, ну, сябе уявіце, каб дзе-нибудь у Германии за один год был арыштаваны дырэктар Мерседеса, дырэктар Басфа, ну і не ведаю, яшчэ дырэктар футбольнага клуба там Бавары, напрыклад, не ведаю, як это все спалучаецца паміж сабой. Германія была бы ў шоку. Што адбываецца? Так? Гэта было бы, ну, ведаеце, пытаннем да нацыі. Як так адбываецца, што людзі на гэтых пасадах крадуць? У нас кожны год дырэктар Белаза, дырэктар Белшыны, там намеснік міністра, прадстаўнік Лукашэнкі па нейкай вобласці, дырэктар малочнага вялікага завода, дырэктар мяснога перапрацоўчага завода. І гэта ж не сканчаецца. Гэта зараз нейкі выбух, ну, прынеслі адразу некалькі папачак. Но гэтай папачкі ж яны ж носяць кожны месяц. І калі б гэта адбывалася ў іншай краіне, так гэта был бы, ну, ведаеце, пытанне цалкам да таго, хто кіруе краінай, як ты давёў краіну да гэтага стану. Таму тое, што ён кажа аб тым, што ён змагаецца з карупцыяй 30 гадоў, ну, канешне, ён павінен паглядзець у люстэрка зранку і сказаць, а можа, я не тое нешта раблю, калі я 30 гадоў змагаюся, а яны ўсё крадуць і крадуць.
Но мы маем справу з ужо вельмі сталым узростам чалавека, які немажліва сябе ўявіць, каб ён задаваў да сябе нейкія пытанні. Таму гэта цікава з пункту гледжання, не ведаю, нейкай антрапалогіі, так, цікава з пункту гледжання нейкай там гісторыі, як балезнь пачалася, як яна разгортваецца, як яна захапіла цалкам арганізм, але з пункту гледжання нармальных беларусаў, з пункту гледжання эканомікі можна толькі паспачуваць беларусам, таму што карупцыя з'едае іхнія доходы. Я б хацеў ваше меркаванне яшчэ пачуць па тых, не ведаю, як это правильно сказаць, ужо хвалі не назавеш, а канкрэтна такі вал рэпрэсій, які працягваецца у Беларусі ў дачыненні тых, мы бачым тую інфармацыю, якая тычыцца тых людзей, якія ўнутры Беларусі, затрыманні, гэтыя такія катавальныя відэа, якія там выкладаюць, гэтыя так званыя губазікі, але не спыняюць і пераслед тых, хто з'ехаў. Вось таму ж самому Франеку 20 гадоў прысудзілі завочна, выйшаў з заявай старшыня следчага камітэта Дмітрый Гора, які расказаў пра тое, што распачатыя спецыяльныя вытворчасці ў дачыненні да 108 чалавек. Я цитую на мове оригинала. Работа системная и ведется на плановой основе. Амаль как госплан. Знаете ли, вот. Мы ее прекращать не собираемся, пока все виноватые не будут привлечены к ответственности. Яким чынам яны будуць прыцягнутыя да адказнасці? Они должны понести заслуженное наказание. На сегодняшний день уголовные дела в порядке специальной вытворчести производства начаты в отношении 108 лиц. Из них 82 дела уже направлены для рассмотрения в суд. В производстве находится еще 26. Што яны могуць найперш зрабіць? Гэта накласці арышт на маёмасць. Так і пишут. Это квартиры, дома, участки, дорогостоящие автомобили, много имущества, которое может быть по решению суда обращено в доход государства. Обогатиться-то. Да, Дмитрий Гора, ён заўжды не карыстаўся ніякімі законамі. Відаць, ён быў тым самым чалавекам, які кіраваў тады, напэўна, аддзелам, калі меня у КДБ, калі вялі следства наконт мяне. І ёсць в маёй справе ёсць адзіная паперка, калі яны дайшлі да таго, што так няма падставаў, няма нічога наконт там не сплаты падаткаў. Няма. Трэба адпускаць. З пункту гледжання менавіта падаткаў. Он взял одну паперку, напісаў: Кнаровіч вінаваты, трэба разлічыць ущерб, как бы, як по-беларуску вылетело з головы. Сколько страціла дзяржава? Одна паперка за яго подпись. Нічога не трэба даказваць, не трэба ісці ў суд. Просто подпись Дмітрия Гары, а пад тым, што Кнаровіч злачынца. Усё. Таму гэты чалавек ніколі не... Яго ніколі законы ніколі не как бы стрымлівалі. Гэта перш. Па-другое, звярніце ўвагу, аб чым кажуць яны, і аб чым кажам мы. Мы кажам пра волю. Мы кажам пра права чалавека. Мы кажам пра, пра дэмакратыю, пра свабоду слова. Яны кажуць пра тое, што яны забяруць некую маёмасць. Я разумею, што для звычайнага чалавека, да наогул для любого чалавека, кватэра, якую ён зарабіў, ці якую яму падаравалі дзяды, напрыклад, так? Гэта істотна. Канешне, ён з'ехаў у іншую краіну, ім трэба ўсё пачынаць заново. Але ці можна параўнаць волю і кватэру? Мне здаецца, што тое, што яны як бы робяць, яны адлюстроўваюць свой погляд на свет. То іх галаве трэба, што галоўная каштоўнасць жыцці – гэта кватэра, машына, не ведаю, што там яшчэ, залаты гадзіннік, што-то яшчэ. Таму для мяне, мне вельмі сумна, што будзе страчана некая маёмасць, і трэба будзе зарабляць заново для тых людзей, з якімі гэта адбудзецца. Пад гэтым няма ніякіх законных падстаў, но самае галоўнае гэта тое, што яны дэманструюць свой погляд на свет. Не трэба незалежнасць, не трэба воля, не трэба эканамічнае развіццё, а трэба кватэра.
Ну я так разумею, спыняцца на гэтым яны не плануюць і нічога не стрымаюць. Ведаеце, калі быў у нас гэты Іван Грозны, як кажуць расейцы, а калі перакласці ўсё ж таки на ангельскую мову, напэўне, ён быў ўсё ж таки жахлівы, а не грозны, так, по-расійску ужасны. Так вось тады была такая по-расійску апрычніна, так, калі частка краіны была ў адным свеце, а частка краіны была ў другім свеце. І вось частка людзей мела магчымасць катаваць, рабаваць, адбіраць маёмасць у іншай часткі краіны, і гэта было неяк як быццам па законе. Мы перажываем то же самае. У нас тая самая апрычніна, якая можа зараз рабіць тое, што ёй прыйдзе ў галаву, але вынікам гэтай працы будзе тое, што яны адбяруць маёмасці, не ведаю, на 2,5 мільёна, як казаў Тур, напэўна, не ведаю, як там ён гэта палічыў, а эканамічна будзе страчана 25 мільёнаў. Таму што нармальныя інвестары, нармальныя кампаніі не пойдуць у краіну, дзе адбываецца вось гэта. Таму, ну, але ж яны непісьменныя, для іх такія стратэгічныя думкі не могуць прыйсці ў галаву, калі штодзён трэба проста ціснуць на тых, хто ўсё яшчэ захоўвае гонар. Так, мадама піша з нагоды вот нашай развагі про тое, як вырашыць, калі з'язджаць, калі каму з'язджаць і гэтак далей. Піша: маіх знаёмых часцей трымаюць дом, толькі што адбудаваная лазня, родныя, свая праца і страх пачаць усё спачатку. І выходзілі раз ці два, а вось пранясе, думаюць людзі. Ну, безумоўна, ёсць і такія меркаванні. Так, пытанне: дарога сёння актыўна у нас, вот бачыш, з рыбалкі прыехаў ці не паехаў на рыбалку сёння, дык вот вырашыў нарэшце паактыўнічаць у нашых размовах і стрымах. Пытанне да госця. Александр, пералічы, калі ласка, топ-5 рэформаў, якія, на тваю думку, патрэбныя найперш Беларусі пасля вызвалення ад лукашызму. Слухайце, мы калісьці, дзякуй за пытанне, мы калісьці рабілі спецыяльнае выданне на канале аб тым, якія там першыя 5 крокаў павінны быць ўсё ж такі ў эканоміцы ў першую чаргу, каб яна запрацавала. Не агулам, таму што агулам ёсць вялікія пытанні гэтай культуры, мовы, ёсць пытання ілюстрацыі і так далей. Я могу казаць толькі пра эканоміку. І там было, па-першае, мы павінны вярнуць права ў краіну. Таму што не можа быць інвестыцыі, не можа быць развіцця эканомікі, калі ў ёй няма права, чалавек не абаронены. Па-другое, мы казалі аб тым, што трэба спыніць вось гэта выкарыстанне дзяржаўных грошай на падтрымку стратных беларускіх прадпрыемстваў. Гэта асноўнае пытанне, з якім павінны мы нешта зрабіць. Па-трэцяе, мы казалі пра ўсё ж такі падатковыя умовы. Яны ў нас 2 гады таму былі вельмі і вельмі добрыя. У нас была добрая падатковая сістэма, трэба вернуцца да яе, таму што тое, што зараз адбываецца, гэта робіць шмат горш. Шчыра кажучы, я не памятаю, што было 4-м, а 5-м там было трэба прасоўваць, трэба рэкламаваць прадпрымальніцтва як добры шлях для маладых людзей, таму што гэта сапраўды добры шлях. Всё, што мы бачым побач, зроблена прадпрымальнікамі. Ну, першую чаргу, конечно, навукоўцамі і мастакамі, а ў трэцюю з іх. І гэта, конечно, прадпрымальнікі, потому што менавіта прадпрымальнік робіць вось гэта, каб гэта працавала. Таму ёсць погляд, ён, конечно, такі павярховы, і я яшчэ адышлю нашых гледачоў таксама к стратэгіі пераходнага перыяду, якую шмат крытыкавалі за тое, што там не было, ведаеце, як прыйсці ў новую Беларусь. Там было напісана, што мы будзем рабіць, калі мы прыйдзем ў новую Беларусь. Але ў ёй была эканамічная частка, дзе такімі, ведаеце, такімі шырокімі крокамі было апісана, што трэба будзе рабіць. Яна зроблена вельмі прафесійна экспертамі. Таму, калі вам цікава, паглядзіце ў гэтую стратэгію, там з эканамічнага пункту гледжання ўсё добра. Так, давайте перайдзем да іншых тэмаў. Там больш што, як кажуць, і эфір не гумовы, і у Александра часу таксама как бы не валам вольнага.
ведаеце, у панядзелак у мяне в эфіры быў выдатны мой сябра, даўні знаёмы, армянскі палітолог Рубен Міграбян. І я вот размаўлялі мы з ім пра іншае, там пра адносіны, вот ввогуле пра сітуацыю, што складваецца і ў Арменіі, і ў адносінах Арменіі да лукашэнкаўскага рэжыма, да Лукашэнкі, да Масквы, ўсяго астатняга. Але калі мы з ім там размаўлялі, я ведаў, што ў яго будзе інтэрв'ю, размова з Святланай Ціхановскай. Але што так складзецца, што і ён, дарэчы, таксама пра гэта не ведаў, што ў гэты ж дзень Святланы Ціхановскай будзе сустрэча з міністрам замежных спраў Арменіі. Вот. І вот сустрэча, і вот это інтэрв'ю так супала, было гэта сюрпрызам і для мяне, і для Рубена. Рубен мне потым пісаў, і калі скідаў спасылку на этую сваю размову. Так я да чаго это кажу? Як вам, як палітыку бачыцца, вось гэтая, ну, нейкі разварот, скажем так, афіцыйнага Еревана да беларускіх дэмсілаў, ён сапраўды сур'ёзны, это сапраўды разварот, ці гэта такое вот, ну, не то что заигрывание, а, скажем, чарговая такая иголка, як яны зараз вот утыркаюць у Лукашенку і Путина со свайго боку? Ну, дзякуй за пытанне. Пакуль для меня гэта выглядае як такое намацаванне сувязі і, канешне, такія, ведаеце, такія пасы ў бок Лукашэнкі і Путина аб тым, што калі вы будете себя вось так весці, то мы перайдзем на той бок, на іншы бок, на бок захаднай цывілізацыі, на бок, ну, дэмакратычных краін. Пакуль гэта такія, ну, ведаеце, намёкі. Не ведаю, што будзе адбывацца далей, таму што рэакцыя Расіі павінна быць. Гэта, напэўна, будзе вялікі ціск на Арменію, ці яна вытрымае гэты ціск, ці не, я не ведаю. Але гэта крокі у добрым напрамку. Я, канешне, магу толькі падтрымаць і Светлану, і кіраўніцтва Арменіі на гэтым шляху, таму што ўсё ж такі іншага шляха няма. Іншы шлях — это шлях у цемру, на жаль. Але ці вытрымае малая і не вельмі развітая эканоміка Арменіі барацьбу з суседзямі такога памеру, ну, канешне, Расіі, так? Гэта будзе цяжка. Я спадзяюся, што у кіраўніцтва Арменіі, калісьці спеў Харламов, ёсць нейкі план, усё ж такі. Ёсць нейкі план не на адзін крок, не на два крокі, а на доўгую перспектыву, і што ў гэтым плане ўлічваецца і ў тым ліку дэмакратычныя сілы Беларусі. Пра планы. У нас у эфіры таксама пэўны час таму былі дэбаты паміж лідарамі двух фракцый. Фракцыя спіс Латушкі і Руха за свабоду з аднаго боку, з другого боку фракцыі беларусы Вадзіма Пракоп'ева. І падчас гэтых вот дэбатаў ад спадара Латушкі прагучала фраза: «Мы хацелі, планавалі прапанаваць Александру Кныровічу пасаду міністра эканомікі ў аб'яднаным пераходным кабінеце». Цяпер можна паставіць крыж ужо на этом все. Вот пасля ваших паводзінаў зараз у каардынацыйнай радзе і вот этих супрацьстаянні нейкім таким, я не ведаю, там ваяўнічым вашым настроі, карці кажа, што адбываецца? Ну, па-першае, дзякуй Павлу за такія развагі, што я магу выконваць гэтую роль. І цалкам, калі мы глядзім не на тое, што адбываецца астатнія там 2 тыдні ці тыдзень, а цалкам на весь шлях, то я з павагай стаўлюся да працы Павла Латушкі. Мне не падабаецца тое, што ён зараз робіць у Каардынацыйнай радзе, але гэта не адмяняе ягоны шлях, маю павагу да ягонага шляху. Так? Што датычыцца непасрэдна міністра эканомікі, я не бачу працы, якая магла б быць у гэтага міністра эканомікі. Таму што мы разважалі сур'ёзна аб гэтым, і у нас ёсць цэнтр эканамічнай думкі, гэта ўсё ж такі бюрок, які робіць вельмі добрыя, вельмі грунтоўныя, вельмі экспертныя аналізы і падрыхтоўваюць дакументы, і, напэўна, калі трэба рабіць нейкія праекты рэформ, гэта да іх. Першае. Другое. Ёсць пытанне абароны праў тых прадпрымальнікаў, якія з'ехалі за мяжу, але для гэтага не трэба быць міністрам эканомікі ў аб'яднаным пераходным кабінеце, для гэтага дастаткова быць і дэлегатам КР, ці ўсё ж такі працаваць як нейкае НГО. Па-трэцяе, тая пасада, на якую прыйшла Тацяна Зарыцкая,
Зарэцкая ж была, так? Якая называлася міністрка эканомікі, але ўсё ж такі гэта была пасада такога фаундрайзера, які бы шукаў грошы для дэмакратычнай супольнасці, і гэта таксама сур'ёзная пасада і сур'ёзная праца, але я не падыходжу па свайму бэкграунду под гэтую пасаду, і калі б мы ўсё ж такі тады былі больш шчырымі і лепей налажвалі кантакт бы з Тацянай Зарэцкай, не рабілі без яе там вялікую фігуру міністрку эканомікі, а накіроўвалі ёй ту працу, якой яна з'яўляецца ўсё ж такі прафесіяналкай, то напэўна была бы больш толк і было б больш толк зараз. Таму я удзячны Павлу за такую адзнаку сябе, але я не бачу увогуле неабходнасці ў такой пасадзе. Пра Коордынацыйную раду. Про Коордынацыйную раду, але Колькі у нас ёсць хвілін? Так, давайте коротко пытанне у нас. Ці з'яўляецца для Александра Кныровича спыненне палітычнага срачу каштоўнасцю? Ці згодны ён, што срач гэта дрэнна, гэта не палітычны працэс? Ну і вось да таго, што адбываецца зараз у чаце Коордынацыйнай радзе, я, дарэчы, да яго таксама падпісаны, чытаў вашу пікіроўку з прадстаўніцай спіса Латушкі Юліяй Гарачай з нагоды і наконт дапамогі, падтрымкі, ввогуле ўсё, што там можна зрабіць, не можна зрабіць нашаму затрыманаму рэжысёру ў Сербіі, спадару Гнёту. Вот што? Пытанне, ці з'яўляецца каштоўнасцю прыпынення бульбасрача? Конечно. Я готовы кожны дзень спыніць бульбасрач. Адказна кажу. Вот кожны дзень. Першае, што мне не падабаецца стратэгічна. Я хацеў паразмаўляць аб гэтым хвілін 15, але ў нас вельмі сціслы час. Я ішоў у Коордынацыйную раду, каб пабудаваць агульную структуру з максімальна шырокім прадстаўніцтвам. Таму што я лічу, што яна нам панадабіцца праз 2 гады, праз 4 гады ці праз 6 гадоў. Не структуру пад некую адную асобу, тым больш пра некую, знаеце, ведаю такую міфічную большасць, я яе называю кабінетнай большасцю, але бы не хацеў болей далей ужываць гэтае спалучэнне словаў. Я ішоў пад гэта, і калі я бачу аўтакратыю, калі я бачу навязванне, вось гэтую, ведаеце, мы большасць, таму мы будзем рабіць тое, што мы хацім. Мы скасуем статус, мы будзем рабіць вельмі некаштоўныя, вельмі дрэнныя дакументы. Мы будзем рабіць тое, што ад чаго мне сумна, чаго мне хочацца сысці. Мы будзем рабіць булінг Розы Турарбекавай. Гэта лідарства? Гэта лідарства? Вось гэтая праца? Не, мне падаецца, што не. У мяне зараз, каб спыніць бульбасрач, ёсць 3 пункта, а потым у меня ёсць 3 пытання да спадара Латушка, які на сябе нацягвае гэты гарнітур лідара дэмакратычнай супольнасці ў Коордынацыйнай радзе. Пункты такія. Першае. Трэба вярнуцца ў прававое русло. Калі вы намагаецеся адмяніць рэгламент, а потым не ведаеце, што з гэтым рабіць, таму што не можа працаваць без рэгламента, и делаете некие залепки. Я пришел в эфир с документами, але мне здаецца, что мы не поспеем их показать. Ну чаму поспеем? Не, давайте я потым, калі патрэбна, праз тыдзень я вернуся к гэтаму документу, ну можем нешта паглядзім. Так вось, калі вы не разумееце, што вы робіце, не можа некая структура працаваць без рэгламенту. Так вось, верніцеся ў прававое русло. І паважаны спадар Павел, зараз адбываюцца некія галасавання па прадстаўнікам нашай Коордынацыйнай рады з агульным прадстаўнікам на некаторых міжнародных сустрэчах. Вашы прадстаўнікі перамагаюць. Но будьце сумленнымі, не галасуйце за іх, пакуль вам не дазваляе гэтага рабіць статус. Не правакуйце мяне ў тым ліку. Вашы прадстаўнікі перамагаюць. На кой ляд вам гэтая правакацыя? Так вось, першае, вернемся ў прававы статус і будзем рабіць наши змены ў статуце ў рамках прававого поля. Другое. Перастаньце скідваць на головы беларусаў, якія заседаюць у Коордынацыйнай радзе, вельмі дзіўныя і непрацуючыя і дакументы, за якія сорамна. Прыклады. Давайте пойдем все ж таки по першы, другі, трэці. Я планую укласться ў гэтыя 8 минут. Мы бачым першы документ. Там не видно. Бачым першы документ. Ну вось мы бачым дэкларацыю.
У меня учора была увечары размова з тым самым чалавекам, якого плануюць экстрадаваць з Сербіі. Гэта была вельмі цяжкая размова, і я паабяцаў яму не выкарыстоўваць ягонае імя і больш ніяк у гэтым не працаваць з ім. Я перад ім прабачыўся і паабяцаў. Таму я кажу менавіта выключна толькі пра дакумент. Так вось наша дэкларацыя з нагоды вось гэтай самай дэпартацыі звернута да Еўрапарламента на трэці дзень пасля таго, як ён уже адрэагаваў. Мы просім еўрапейскі звяз адрэагаваць тады, калі ён уже гэта зрабіў. І паглядзіце на сам дакумент. Ён 2 пункта. Мы абураны і мы просім. Заклікаем. Уночы я вельмі хваляваўся. Я паглядзеў на іншы дакумент, мне казалі, што таксама вы его рыхтавалі. Гэта рэзалюцыя некай федэрацыі за права чалавека. Прабачце, магу недакладна казаць. Яна зроблена менавіта так, як я і казаў. Я не быў супраць дэкларацыі. Я прапанаваў зрабіць ее па-іншаму. Там ёсць апісанне становішча, там ёсць артыкулы, якія парушаюцца пры гэтым, там ёсць ціск на Сербію аб тым, што вы збіраеце ў еўразвяз, але вы парушаеце правіла еўразвяза і так далей. Там зроблена менавіта то, аб чым я казаў, што не трэба рабіць вось гэтую пустую дэкларацыю. Трэба зрабіць нармальны дакумент. Але і ў гэтай дэкларацыі, якую вы рыхтавалі, там таксама памылка. Яна не вельмі істотная, там напісана, што па артыкулу 243 пункт 2 гнёту пагражае 7 гадоў. Я вам скажу, як чалавек, які асуджаны па гэтаму артыкулу, калі я ўжо сеў, былі змены, яму пагражае наўпрост 10 гадоў. Таму што гэта таксама памылка, але дакумент зроблены добра. Гэта першы дакумент. Можна другі слайд? Другі дакумент. Там з чату, так? Вы прымаеце рашэнне аб тым, каб адчыніць чат-дыскурс для ўсіх жадаючых. І блогеры ходзяць вокруг і кажуць, ось, добра, зараз мы пакажам, што там пішаць Кнаровіч, як он разганяе бульбасрач, як он матам ругаецца. Я адкажу, чаму я ругаюсь матам. І калі гэта рашэнне ўжо прынята большасцю галасоў, я ціхонечка скрабуся ў чат і кажу, хлопцы, а вы ўпэўнены, што вось так наогул можна рабіць? Можа, тыя людзі, якія былі да вас в гэтым чаце, не згодныя з тым, што іх словы будуць неяк выкарыстоўвацца. Можа, яны не планавалі, што чат будзе адкрыты. І толькі пасля гэтага пачынаецца размова аб тым, што мы парушаем еўрапейскія нормы, аб тым, што нельга так рабіць. Што гэта за рашэнне і чаму вы за яго галасуеце, калі яно не прававое цалкам. Дзякуй Богу, ўсё ж такі галава прыйшла на место, сказалі, не будзем адкрываць чат-дыскурс, нарушым сваё рашэнне, адкроем іншы чат. Дзякуй Богу. І трэцяе. Гэта, ведаеце, калі адбылося гэта херня з скасаваннем, прабачце, паважаны гледачы, опять я буду аб тым, што я кажу матам. Калі скасавалі, некаторая частка лічыць, што яна скасавала статут, то неспадзяванка. Трэба які-то часовы рэгламент. Яго рабілі, не ведаю, за 5 хвілін. На мяне збросілі рэгламент, які, ведаеце, ён называецца часовае правіла працэдур. У Беларусі няма такого дакумента наогуле, ён ёсць у ААН і у ЮНЕСКО. Па-першае, няма такого вогуле дакумента. Я не знайшоў, магчыма, вы знайдзеце, таму што часовыя правіла працэдуры ўсё ж такі, у адзіным лікі, не ва множным. Далей там напісана такое, вось пабачце тое, што зараз знаходзіцца на экране. Вот прачытайце, Кандыдатам на пасады спікера, віцэ-спікера можа быць дэлегат. Кропка. Кропка. Далей чытаем. Так, я тут далей ужо не бачу, у мяне прапала з экрана. Зараз убачым. Магу прачытаць. Ёсць? Далей. Тут оно дал, але ідзе ў нас з затрымкай, таму я не бачу яшчэ пакуль, што... Чого, мы не спешаемся. Так, кандыдатам на пасаду кіраўніка сакратарыята можа быць дэлегат альбо грамадзянін Рэспублікі Беларусь, дасягнуўшы 18гадовага ўзросту. Што вы зразумелі праз гэта? Галавой сакратарыята можа быць дэлегат альбо грамадзянін. Або грамадзянін. То бок дэлегат, які мае пашпарт Беларусі, і якому больш за 18 гадоў, не можа быць, таму што там напісана альбо. Там гэта дакумент, які так не пішацца. Гэта вельмі
Ну і астатнія з гэтым дакументам. Не, ну тут Прабачце. зразумела, Прабачце, дэлегат, альбо ты не дэлегат, но ты грамадзянін, і ты можаш тады быць. Так не пішуцца дакументы ўвогуле, каб магчыма было розныя меркаванні, розныя тлумачэнні. Ведаеце, так не пішуцца. Там, слухайце, у гэтых правілах працэдуры павінна было быць правіла 1, правіла 2, правіла 3. Ён зроблены тым чалавекам, які не разумее, што ён робіць. Ну і астатніе. Гэты дакумент перакладзены праз Google перакладчык. Там ёсць русізмы, там ёсць гэтыя рэчы. Я аддаў яго спецыялісту беларускай мове, ён знайшоў на 2 старонках 14 памылак. У школе за такі дакумент паставілі бы 2 і сказалі, трэба пераздаваць. Гэта другая частка. Вельмі дрэнная прапрацоўка дакументаў, якія зараз наўпрост скідваюцца на галаву дэлегатаў, і ты павінен либо галасаваць, либо не галасаваць. У нас раней была нармальная дыскусія. У нас былі рабочыя працоўныя групы, якія рыхтавалі дакументы, і было абмеркаванне гэтых дакументаў унутры каардынацыйнай радзе. Ну і трэцяе, гэта булінг. Ведаеце, Павел, калі вы з'яўляецесь лідарам большасці, то калі адзін з вашых дэлегатаў, які ўходзіць у гэтую кааліцыю, займаецца вельмі бруднымі справамі, то адказвайце за гэта вы. Ці вы не лідар большасці. Гэта кропка. Таму, калі мы вернемся ў прававое русло, калі мы перастанем скідваць на галавы дэлегатаў не прапрацованыя дакументы, а будзем працаваць все ж таки ўнутры каардынацыйнай рады, калі мы спынім булінг, я буду першым, які скажа: ўсё, кропка, ніякага болей бульбасрачу. Зараз мы знаходзімся ў стане, калі у нас ёсць працоўная група па перапрацоўкі рэгламента, туды ўваходзіць ніяк в эту міфічную оргкамітэт. Нармальную працоўную групу по статусу, по статуту входзяць прадстаўнікі ўсіх фракцый, спісаў. Таксама і наш. Мы працуем над тым, каб змяніць гэты статут і вынесці яго так, каб за яго прагаласавалі 90%. Я вельмі спадзяюся, што гэта адбудзецца, на гэтым гэтая частка будзе прыпынена. Але тыя 3 пытанні, якія ў мяне да вас ёсць, Павел, не датычацца ні бульбасрачу, ні нашых агульных, ні нашых асабістых зараз, на жаль, вельмі дрэнных адносін. Пытанне такія. Першае. Чаму дэлегатаў 80, а не 110, як было раней? Таму што калі было падпісана пагадненне, 30 мест – гэта грамадзянская палата НКО, якая павінна была быць, якая павінна быць створана. У гэтых людзей не будзе права голаса, але яны змогуць працаваць у працоўных групах і выносіць нейкія прапановы. І гэта вельмі важна, вельмі каштоўна, калі мы будуем шырокую структуру, а не, ведаеце, адміністрацыю прэзідэнта. І у меня пытанне, калі вы сплануеце скончыць, як глава большасці, скончыць пабудаванне гэтай палаты. Я кажу скончыць менавіта так, таму што пачаць гэта не трудна сёння, трудна скончыць. Гэта першае. Другое. У пачатку жніўня у нас адбудзецца канферэнцыя «Новая Беларусь». У мінулым годзе да гэтай канферэнцыі ўжо адбылася справаздача прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета. Я разлічваю, што вы, как глава большасці, якая, напэўна, будзе кіраваць у каардынацыйнай радзе, зробіце тое, што зрабілі ў прошлым годзе, і не будзеце гэта неяк сабатаваць, што вы арганізуеце гэтую самую справаздачу, яна будзе якаснай, і з гэтай справаздачы будуць нейкія вынікі, за якімі можна рухацца далей. І трэцяе. Выбары ў Беларусі адбудуцца меней, чым праз год. Ужо меней. Магчыма, праз 9 месяцаў. Уже зараз самае галоўнае пытанне – гэта стратэгія дэмакратычных колаў на 2025 год. У меня тое ж самае пытанне. Калі не пачнецца, калі скончыцца распрацоўка гэтай стратэгіі, не пра 2 крыжыка, не пра байкот, а распрацоўка працоўнай стратэгіі, якая можа нас кудысьці прывесці. 2 крыжыкаў нам болей не прабачыць нашы гледачы. Так вось, Павел, калі 3 гэтыя пункты будуць выкананы, я асабіста прабачуся перад вами за ўсе гэтыя бульбасрачы, за ўсе мои словы, но і спадзяюся, мне знойдзецца месца для працы ў каардынацыйнай радзе. Гэта галоўнае. Не галоўнае наша, хто там, на якой пасадзе, як вы да мяне ставіце, як я да вас ставлюся. Не галоўнае ваше жаданне паламаць статут праз калена. Галоўнае вось гэтыя 3 пытанні. Дзякую, вялікі Зміцер, за то, што не перабівалі мяне і далі скончыць. Ну, я ж разумеў, што вам трэба закінуць, зрабіць такі вось задзел, таму што я тлумачу, чаму я спакойна так вот чакаў, пакуль гэты задзел спадар Александр зробіць. Таму што у аўторак о 17 гадзіне по Варшаве, 18 гадзіне по Мінску
тут у нас у студыі Еўрарадыё, ну правда по зуме, але будуць дэбаты спадара Александра Кныровича і прадстаўніка спісу Латушкі і руху за свабоду Андрэя Курэйчыка. Дамоўленасць ужо ёсць, дзень, час вызначаны, так што рыхтуйцеся, я спадзяюся, будзе горача. Вось на гэтай ноце і з заклікам подписываться на YouTube канал Александра Кныровича, YouTube канал Еўрарадыё, я завяршу гэтую размову. Ну і таксама, калі раптам хтосьці з наших гледачоў заўтра, гэта у суботу, будзе у Познані, то, калі ласка, сачыце, глядзіце абвесткі. Заўтра у Познані я буду у гасцях у мясцовых беларусаў, будуць прэзентацыі і развагі, размовы пра беларускую нацыянальную ідэю і прэзентацыя кніг пра беларускую нацыянальную ідэю. Так што да сустрэчы з кімсьці ў суботу, з кімсьці ў аўторак, а з пастаяннымі гледачамі. І сёння у нас яшчэ не сканчаюцца в эфіры, і ў панядзелак мы безумоўна рыхтуем для вас шмат цікавага. Да прыкладу, будзе эфір с Розай Турарбекавай і, напрыкладу, с Артёмом Шрайбманам. Так што завітайце, шмат будзе цікавага. Жыве Беларусь. Дзякуй, спадар Александр. Жыве вечны, дзякуй і да пабачэння праз тыдзень.